Вітаю, людцы! Сёння мы пагуляем у Kingdom New Lands. Пад апошнім стрымам у каментарах мяне чалавек папрасіў запісаць нейкую медытатыўную, так бы мовіць, гульню, проста каб там не тое, каб быў вельмі хуткі геймплей. Вось. Гэта цудоўная гульня. Тут сэнс у тым, каб будаваць, напэўна, лагічна з назвы, сваё каралеўства. Так, і вось тут спачатку трэба бегчы за прывідам. Добра. Я крышачку яе раней гуляў, але кудысьці далёка прайсці мне не атрымлівалася. Увогуле, гэта першая спроба штосьці запісваць, таму калі ў вас ёсць нейкія парады, канструктыўная крытыка і ўсё астатняе, гэта будзе выдатна. Так. А як жабракоў гэтых наймаць? А, вось так, всё задаў. Так, па-першае, нам трэба, каб хтосьці паляваў і хтосьці будаваў. Блін. Будаўнікі трыкатыкі. Опа. Карацей кажучы, вось, паляўнічыя яны што заўгодна падстрэльваюць, і таксама з гэтага ўжо ёсць грошы. Так, побач таксама вось з землянымі насыпамі вы можаце заўважыць, што можна таксама патраціць грошы. Вось. І гэта каб будаваць умацаванні. Да, таму што ноччу на нас будуць нападаць нейкія прывіды. Я не тое, каб паглыбляўся ў лор гэтай гульні. Вось. Але тут штосьці такое. Так. Зараз сюды прыйдзе гандляр. Вось. Яму крыху адсыпаем грошай. Каб ён на наступны дзень. Ай. Зараз яго павінна зашапіць. Карацей, гэтаму юніту, вось з яго жывёлай, таксама можна даваць грошы, ён тыпу гандлюе, і на наступны дзень прыходзіць ужо таксама штосьці павяртае нам. Вось там нейкая такая схема. Так, зараз пойдзем. Угу. Опа-опа. Вельмі пашанцела, таму што вёска, дзе вось гэтыя жабракі, як я іх клічу, жывуць яна побач. Справа ў тым, што толькі ў іх можна дастаць наймітаў будучых, таму неабходна, каб яна была побач. І вось пакуль яны дайдуць вось да нашых сценаў, за імі зараз можуць пачаць бегчы проста. Карацей, гэта ўсё будзе бачна па геймплею. Ай. Так. Так, зараз паглядзім, ці паспелі... О, мы паспелі тут дрэва збіць. Можна штосьці... Галоўнае, каб яны не... Опа, грошыкі. Галоўнае, каб ворагі не пачалі бегчы вось з гэтага боку. Бо ў мяне толькі адзін лучнік, і, тыпу, абараняцца не тое, каб ёсць кім. Так. Вось. Першая ноч, ніхто не прыйшоў, добра. Гэта выдатна. Ой-ой-ой, грошыкі. Чамусьці не адлюстроўваецца, які гэта па колькасці дзень. Трэба будзе потым пафіксіць гэта. Так. Крыху грошыкаў нам далі, можна яшчэ зрабіць паляўнічых. Так. Так. Всё. Зараз пабежым у іншы бок. Магчыма, заспаўніліся яшчэ некалькі людзей. Не, няма. Так, гэта ўжо жыллё гандляра. А гэта... Карабель вельмі блізка. Блін, як гэта зручна. Всё выдатна. Опа, яшчэ некалькі жабракоў. Хлопцы, давайте сюды. Трымай. Так, крыху далей, чаму я бегу ўвогуле ў нейкі з бакоў, там можуць яшчэ знаходзіцца розныя скарбы. Ай, конь стаміўся. На шыфт не бяжыць. Дык адносна блізка. Трэба ў іншы бок бегчы. Бок. Вось. Так. Так. Увогуле, у чым сэнс? Ну,
Не тое, каб я далёка заходзіў у гэтай гульне, але сэнс у тым, каб адбудаваць карабель і паплыць на іншы востраў. І ад вострава да вострава там будзе больш магчымасцяў, больш развіццё і вось, ну, опа, грошыкі. А яшчэ скінеш? Не, не напаляваў ні на кого. Ну, оп, яшчэ жабрак. Так, яшчэ можна рабіць розныя ўмацаванні, ну, акрамя муроў, можна яшчэ і вежа рабіць. Оп. Так, где там мой працоўны? Пабег, пабег. Ён у мяне, канешне, адзін на вёску, але што рабіць? Так, грошыкі. О, прыемна, прыемна. Так, ну... Напэўна, серыі будуць дзеліцца вось па востраву. Ну, гэта дакладна скончыцца з востравам, таму што гэта першы востраў павінен быць даволі хутка. Вось. Оп, бачыце? Адзін з лучнікаў, ён сядае туды і, тыпу, таксама абараняецца. Так, гэты мне заўтра з раніцы грошыкаў скіне. І трэба заўсёды пакідаць 1 капейку, каб аддаваць яму. Бо калі яму не даць грошы, ён проста не пойдзе назад і, тыпу, не прынесе заўтра, карацей. Вось. Так. Все паспелі? Ой, грошыкі. Можна яшчэ аднаго працоўнага зарабіць. Тыц. Ёсць. Давайте, хто там по працу? Зараз, быццам было з гэтага боку павінен... Не, з іншага боку будуць бегчы. Дзіўна, чаму ўсе абаронцы дзяржавы тут. А тут толькі адзін на вежы стаіць. Вось. Вось гэтыя прывіды, якія на нас будуць вось нападаць. Ад іх трэба абараняцца. Потым іх будзе больш, яны будуць мацнейшыя. Ого. Раней такога не бачу. Ну, я пра птушак вось гэта. З нейкай расліннасці. Так. Чаму яно не паказвае лічбы? О, скарбы. Куфар са скарбамі сюды. Прыемна. Іх павінна быць, быццам бы, 2. Так, вось гэтыя манументы, яны таксама штосьці даюць, тыпу, ці мацней атакуюць, ці хутчэй будуюць, але я не памятаю, які з іх што робіць. Яшчэ адзін. Скарбы, скарбы, скарбы. Сюды. Так, дарэчы, кішэня можа споўніцца, тыпу, яна не бясконцая, вось. Там далі ўжо будзе партал, мы ўбачым, адкуль яны будуць з'яўляцца, і быццам бы потым можна будзе ламаць гэтыя парталы. Але я дакладна зноў жа не памятаю, я не... так далёка яшчэ не заходзіў. Вось. Так. Зараз будзем умацоўваць наше каралеўства. Цікава, ці можна тут крыху змяніць герб? Тыпу, вось, ёсць сцяг, но не герб. Зараз мы бачым. Вось. Яго заліпанне клавіш. Добра, выдатна. Мы гэта крышачку падрэжам. Магчыма, тут будзе склейка, таму што, да, Windows вырашыў, што мне неабходна заліпанне клавішаў. Так. Так, далей. Ой, аддаць жа грошы гэтаму. Так. Некалькі працоўных зрабіць. Аднаго як мінімум. Так, яшчэ. О, яшчэ некалькі жабракоў з'явілася. Добра. Так, а далей? Вось, і такім чынам мы пачынаем адбудоўваць карабель. Вось. Гэта даволі доўга.
Бо сюды павінны яшчэ дайсці працоўныя. Тут прям цэлая сістэма. Пакуль яго адбудуеш. Так, яшчэ ёсць? О, цэлых 2. Раз. Так, спадзяюся, яны паспеюць дайсці, бо яны вельмі павольна ідуць да замку. І справа ў тым, што за імі таксама можуць пачаць бегчы вось гэтыя прывіды, і калі яны да іх дабягаюць, яны зноў становяцца жабракамі. Бо прывіды палююць за маімі грошамі, як гэта не дзіўна. Тыпу, яны адбіраюць у жабракоў грошы, і тыя зноў становяцца жабракамі. Ось. Так, добра, што я зрабіў некалькі працоўных. Спадзяюся, паспеюць. Так, і трэба крыху зрабіць лепшы вежу. Тут можна таксама, гэта вось першае кола ўмацаванняў, але на першым востраве няма ніякага сэнсу яго рабіць, бо яны проста так далёка не зайдуць. Так, на кон сцяга і герба. Тут 10. Ці можна гэта змяніць? І тут не... Налады. Нейкі герб, добра. Добра, потым разбярэмся. Так, неяк я ўжо хвалююся. Ні жабракоў, ні працоўных няма. Вось працоўныя, у адрозненні ад звычайных жыхароў, яны можуць бегчы, ну, падчас ночы. Вось, а гэтыя проста павольна сябе ідуць, і ўсё выдатна. Так, грошыкі. Зараз пагандлюем. Так, трымаць. І ўмацаваць гэтую вежу. Так, все. Быццам бы ўсіх павінна хапаць. Ой, яшчэ адзін. Зараз. Справа ў тым яшчэ, што калі купляюць дошкі на гэтай карабель, яны не проста так падаюць. Яны можуць упасці міма. Грошай не хапае. Блін. Все, прыйдзецца чакаць наступнага дня. Так. Быццам бы светла. Дарэчы, можна прыбіраць дрэвы, таксама атрымліваць крыху грошай, але тыпу нам будзе адчыняцца большасць гэтай лакацыі, а ў нармальнай лакацыі вось гэтых вёсак з жабракамі, там дзе яны жывуць, іх проста няма, яны знікаюць. Тыпу, больш выгадна, калі яна існуе і тут ёсць дрэвы. Так, высокія вежы. Потым зробім крыху лепш наш галоўны будынак. Штосьці кшталту ратушы. Тыпу, вось зараз у нас проста вострый побач, з якім мы тусім. Які ён мод. Валасы папраўляе, паглядзіце на яго. Вось гэты сіні. Грошы. Няма грошай. Ну ладно. Так, магчыма, паляўнічы штосьці напаляваў? Не, нічога. Гультаі нейкія. Адзін я тут гандлю, бегаю тудема-сюдема. Давай, я в тебе веру. Все, гроши скончились. Так. Ось, зараз паглядзім. У чым сэнс увогуле паляпшаць вежы? Ён будзе вышэй і больш-менш ён лепш страляе. Потым з цягам часу там будзе 2 ўжо абаронцы замкавыя, і гэта будзе прям моцна. А вы заходзіць не будзеце, так? Ну правильно, навошта?
Давайте худшей. Я вам гроши дал. Так, зараз паглядзім на абарону. Не памятаеце, можна неяк даведацца, адкуль будуць ісці вось гэтыя прывіды. Каб было больш цікава глядзець абарону. Яны ідуць толькі з левага боку. Добра. Добра. Так, гандль. Так, абаронцаў у нас мало. Трэба яшчэ некалькі зарабіць. Вай, што гэта, котка? Блін, ладно, котку можна і пакінуць. Добра, хай будзе такі ўжо гер. Ну-ка, бліжэй паглядзець. Ну так, штосьці падобнае да коткі. Хер. Мілата. Так, хадземце будаваць карабель далей. На самай справе у нас ужо хапае і абаронцаў замку для гэтага, для першага вострава. Таму можна ўсе грошы аддаваць на карабель. Фух. Ай, грошы скончыліся. Так, акрамя як гандаль, тут можна яшчэ і будаваць фермы. Будуюцца вось на такім месцы. Ось тут. Дзе вадаспад. Тут можна ўжо будаваць ферму. Палі, спачатку палі, потым ужо ферму. Але тут ёсць людзі. Тыпу, пакуль што на першым востраве людзі больш выгадныя, чым фермы. Потым, калі ўжо трэба атрымліваць больш грошай, даўжэй гуляць, тады ўжо лепш, каб была ферма. Дождж пачаўся. Так. Колькі тут абаронцаў? Зноў адзін. Вось тут можна пабудаваць ферму. Так, пазначылі, каб гэтае дрэва спілілі. Ось. Можна было нават яго не прыбіраць. Так, все адно. Так. Чаму з гэтага боку толькі вось адзін на вежы? Дзе астатні? Чаму не з іншага боку? Просто цікава, колькі іх тут. 1, 2, 3, 4. Пришпільно, пришпільно. Пришпільно. Так. Опа, рихтуємося до оборони. Так. Я ж сподіваюся, він не пилить ці дерева? Ні. Він мені грошики за дерева віддав. Приємно. А, ось. Тепер їх тут некалькі, бо я вже хвилювався. Воу, червоний. На першому вострові быццам бы не павінна быць чагосьці жорсткага. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Блин, неких шмат. Стреляйте. Фух, добра, обійшлося. Так, погандляваць, і зараз будем будаваць ужо ферму. А, не, рано, у нас же нема просто тых, хто будзе працаваць там. Ну давай уже, ну что ты уже? Ось,
і у нас повинна з'явитися ось така річ. Тут можна вже наймати тих, хто буде працювати на фермах, на полях і на фермах. Людей у нас хапає. І на от нам побудували ще умацування у криху. Зручно. Так. Паляўніче, гроші. Не, нема. Добре, ходімте, жабраку возьмем. Паляўніче, дзе ўсе грошы? Карацей, адкуль яны бяруць увогуле грошы? Яны бяруць іх ад забойства вось розных жывёлаў. Але ці жывёлаў яны перасталі забіваць? Ці яшчэ чаго? Так, пагнали. Гоним на наших паляўнічых. Не-не-не, не ў той бок, не ў той бок. Стой. Ды не ў той бок. Блин. Спачатку будуецца карабель, потым ужо ў канцы там павінна быць пэўная колькасць юнітаў. Тыпу, каб хапіла для перасялення на наступны востраў. Ага, хочаш працаваць, так? Добра, добра. Так. О! Сюды. А яшчэ? Малайшына. Умеюць жа, умеюць жа. А то хадзі да кожнага, прасі. Так. Колькі у нас будущих фермераў? 1 ёсць, 2 ёсць. 3 ёсць. А, дык хопіць. Рыхтуемся да абароны. Людцы. Сабраліся. У мінулы раз яны ледзь прайшлі. Давай, жывёл. Яшчэ грошы. Ды стральніце вы. Вось жа трус побач. Ай. Ніякай з вас карысці. Зараз яны раптам з іншага боку пабеглі. Гэта будзе сапраўды дзіўна. Ну так. Трэба паглядзець будзе дзесьці. Ці можна даведацца, з якога боку яны збіраюцца бегчы. Не, іх проста не было. 2, 3 труса. Так, паляўнічыя, ну-ка. Давайте, давайте, давайте. 3 штуки. Гроши, гроши, гроши. Давай, давай, давай. Ось так, малыши. Нужно за их не хвалиться. Так. Гады. Теперь ходимте побудуем ферму. И тут я такий хоп, гроши, хоп, гроши. Одразу на готове. Заробить фермера. А лепш 2, мне здається. Так, хапі. 1, 2. Так, спокойно. Так, полі есть. Ну, крошки так само есть. Тут уже 8. Есть что-то для меня? 8, максимум ровно 8 будет.
А, не хапіла. Сумно. Так, колькі у нас тут беспрацоўных гой? Ось, а ну-ка. 1, 2. Дарэчы, тут 7. А што мне потым адчыняецца? Ай, будынак там ужо будзе хадзіць. Такі трохі пакуль што непатрэбны нам хлопец. Так, грошыкі. Няма. Так, добра. Хадзімце ў іншы бок. Зараз паглядзім, як яны апрацоўваюць і што яны там робяць. Бо я колькі не рабіў, быццам бы толькі аднойчы з іх нейкія грошы былі. Што? Яны сюды не дайшлі нават? Вы дзе? Ага. Каса ёсць, а працаваць навошта? Ну правильно. Добра, добра. Ладно. Зараз мы яе палепшым. Давай, ходім за мной. Не за мной. Яны самі по себе просто. Так, добра, паглядзім зараз. 1, 2 і 1 на вежы. Быццам бы павінна хапаць. Але я б все адно зрабіў бы. Яшчэ аднаго. На всялякі выпадак. Бо тут іх 4. Вось так. І ты таксама ў той бок. Вельмі дзіўныя хлопцы. Ой-ой-ой, ой, яны прорваліся. Я ўжо адчуваю. Гэта было вельмі блізка. Так, можна штосьці палепшыць? Не, нельга. Блін. Давайте будинок уже. О, есть. Можна вас полепшить? Нельга? Так, вось тут можна замаўляць себе таксама і ўжо катапульту. Дарэчы, вось тут рэгулюецца, у які бок яна пойдзе. Вось бачыце, палова тут засвяцілася, палова тут. Ой, вы вырашылі прыйсці папрацаваць на свае палі. Падыходзьце, падыходзьце. Каму я грошы плаціў? Добра, добра. Вось, гэтаму хлопцу быццам бы можна аддаваць грошы, ён іх ці захоўвае, ці штосьці яшчэ, калі даць шмат, типу ён банкір. Калі даць шмат, там нейкі адсотак будзе потым дадавацца. Складаная сістэма. Грошы? Не? Ну ладно.
Так, зараз. Жабракоў нам больш не патрэбна, таму што ў нас няма банальна грошай, каб замаўляць. Тыпу людзей у нас вольных хапае. Вось адзін стаіць, яшчэ адзін шлёндаецца. Так, магчыма, зноў тут будзе штосьці тыпу склейкі, таму што тут адбываюцца розныя перашкоды. Вось. На наш ён уцякае у нашу ратушу, так бы мовіць, і грошы, калі б я ім даў грошы, не даю. Дзіўна, чаму толькі людзі так не можуць зрабіць, бо гэта было б нашмат больш проста гуляць у гэта. 2 працоўных адразу. Трэба будзе сапраўды сюды катапульту купіць. І неяк гэта зацягнулася. Мне здавалася, што я прайду гэты востраў хутчэй. Таму, каб не зацягваць, вось. З фермай разбярэмся. І астатняе ўжо ў наступны раз. Так. Трымацца, людцы. Трымацца. Фух. Я пачаў наадхвалявацца крыху. Грошы. Што ён зрабіў? Гэта не зрабіў? Добра. Мне падалася, што ён са звычайным чалавекам штосьці зрабіў. Банкет. Ну, цяпер хтосьці хоча тут працаваць, не? Все ўмовы, прыходзьце ды працуйце. Во, нават будынак ёсць. Давай. Хадзі сюды. Пачынай. Яму ўсё адно штосьці не падабаецца. Магчыма, трэба больш дрэваў прыбраць. Зараз паглядзім. Бо мне здаецца, там павінна быць больш прастору для фермы. Ну вось, прыходзь, працуй, давай. Нарэшце, сапраўды трэба было проста больш лесу прыбраць. Ну-ка. Всё. Прыгажусь. Астатніх можна на абарону кінуць. Гарошак взять. Можа, гэта таксама працуе, вось куды я накіраваны, туды і ідуць абаронцы. Не, ўсё адно не так. Грошы, людцы, грошы. Хто што напаляваў? Не, няма нічога. Добра тады. Зараз паглядзім, што там у нас. Оу, адразу 2 працуюць, боже. Гэта ж колькі з вас будзе грошай? Будзе смешна, калі грошы яны не даюць. Ну не тое, каб смешна, крыўдна. За гэтыя грошы, што я кінуў вось у іх гаспадарку, так бы мовіць, можна было б амаль дабудаваць карабель, так. Добра, я пачакаю. А вы тут збіраецеся застацца? Лічыце, гэта добрая ідэя, бо я не.
Я чытаў, што быццам бы яны могуць хавацца таксама ў сваёй гаспадарцы, але мне здаецца, што не. Тыпу, калі кожны раз я буду аддаваць па 4 залатых. Вось, і ўсё. Проста касу скралі ў яго. Офігеть. Яшчэ і карона ўпала. Жорстка, жорстка. Ужо з маскамі пайшлі. Блін, а мне гэта не падабаецца. Я столькі грошай закінуў на ферму, каб яна яшчэ не працавала. Як след. Гэта вось, палічыце, зараз ім аддаць крышачку за тое, каб яны павярнуліся. Потым яшчэ 8 залатых, каб яны зноў сталі фермерамі. Каб я ведаў, я б там рабіў мацаванне ідэальна. Быццам бы зможна. Зараз паглядзім. Да, конечно. Так, можно. Вежа, вежа. То есть там, где камень, можно вежу будовать. А где нормальное умацаванне? Только вот тут. Да. Шмат грошей просто зліў нікуды. Добра. Хай тады стаіць. Дзіўна, што яны да апошняга чакалі, пакуль за імі прыйдуць. Да, можна крыху поприбирать дрэвы. Расчысціць, так бы мовіць. Добра тады. Ужо ў наступны раз будзем разбірацца з гэтым. Так, працоўную. Вось сюды. Амаль все. Ну, конечно, гэта ж не абаронцы. Добра, людцы. Всім дзякуй, хто даглядзеў. Спадзяюся, гульня вам спадабалася. Спадзяюся, тое, што тут будзе некалькі склеек, не будзе вельмі засмучваць. Всем вельмі удзячны за прагляд. До сустрэчы.